Вечер напярэдадні старога Новага года, шчадрэц. У хату да Кацярыны Панчыні ў вёсцы Пагост збіраюцца аднавяскоўцы. Час перапранацца ў адмысловыя касцюмы і адзяваць маскі, бо гэтым вечарам у Пагосце традыцыйна шчадруюць. Як ты умеешь кланяться, покажи хозяину. Вот так, коза, вот так. Молодец. О. Каза – асноўны персонаж каляднага карнавалу. Яе сувязь з урадлівасцю, на думку вучоных, магла нарадзіцца яшчэ ў тую далёкую пару, калі адначасова адбылося і прыручэнне казы, і першая спроба земляробства. Разам з ёй шчадраваць будуць і птушкі, да прыкладу, сарока. Совай ножки, щоб скакав добре по дорожці. Вот так, дорогой, другу. Ножку накинай, головку. Совай ручки. Совай ручки сюди. Так, дружней, щоб добре тебе видно було. Давай, моя сорока, стой, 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 мамочко. О. Это ви так треба йому ходити? Да. Хлопці носять от, як з хати до хати, а вже як то берем на сані довезом. От хати до хати. Сорока у нас тільки на двох ножках. Ну, сороку носили все время. Вона ж сама по вулиці. По хаті скаче, ну, поскачи сорока, ну, трошки. Насамрэч, у такую фуфайку апраналі ўсё ж меншае дзіця, якога не аказалася сярод шчадроўшчыкаў. Таму нашу сароку пазней вызвалілі з палону. Это хто у нас? Буся. Буська? Буська это хто? Той, що у нього літає по полю ходить. Жабу збирає. Жабу збирає, по сенокосу ходить. Буська на кубі. Кля-кля-кля-кля-кля. Клек-клек-клек-клек. Та нагинайся, нагинайся. Кля-кля. Клек-клек-клек-клек. Фальклорыст Регина Гамзович дае тлумачэнне такому згуртаванню пернатых персонажаў. Птушки звязаны з продкамі. Вот, а от продкаў, ну так вераць беларусы, от продкаў ураджай. Маскіраваныя гатовы і можна адпраўляцца. Усе веселяцца на Божого Сина, на Божого Сина, дай не наглядяцца. Вывернутае адзенне, воблік схаваны пад маскай. Вучоныя лічаць, што карнавал – гэта унікальны час у годзе, калі сустракаецца гэты свет і той. Гэта магчымасць зазначыць самае важнае для людзей жаданне і легальны клапан для выхаду эмоцый. Але наўрад ці трэба ведаць пра ўсё гэта, каб проста любіць вясёлую традыцыю. Уж поглядите, що вже мені 82 годи, я з палкою ніяк не хочу кидати этого. Це пойдеш до посвяж, задеться трохи некі поздоровієш. Ну а як ми пашчадравалі, распавядзем заўтра.